науковці. І, коли ласка, шановне спадарня доктор, запрошаємо вас. Тема філологів Варшавського університету, а письмової традиції білоруської мови 19-те, початок 20-те століття. Дякую. Чи бачна презентація? Відать, презентацію відать, вас чуємо, усе у порядку. Так. Судово. Ну і знову ж таки, як і мої попередники, я хочу найперш подякувати за можливість удзелу у цій конференції і помішувати нас усіх, найперш саму кафедру білорусістики Варшавського університету з таким пригожим ювілеєм. Вельми приємно бачити знайомі твари тут і приємно усвідомляти, що ось у гэтым навуковым коле ты маешь давніх знаёмых, з якімі цікава пагаварыць на вось такія самыя розныя тэмы. Дзякуй вялікі. У пэўнай ступені даніной павагі да філолага Варшаўскага універсітэта з'яўляецца і выбар мною тэмы для паведамлення. Філолагі Варшаўскага універсітэта 20-го пачатку, 19-го пачатку 20-го стагоддзя а пісьмовай традыцыі беларускай мовы. Прашу прабачэння, нешта знікла. Філалагічныя даследаванні ў Варшаўскім універсітэце маюць натуральна даўнія, трывалыя, надзвычай багатыя традыцыі. І ў полі нашай увагі трапіў перыяд ад часу заснавання Каралеўскага Варшаўскага універсітэта ў 1816 годзе і да часу спынення дзеяння ўжо імператарскага Варшаўскага універсітэта ў 1916 годзе. Папярэдняя рабочая гіпотэза нашага даследавання пра тое, што беларуская мова і літаратура маглі трапіць у поле ўвагі выкладчыкаў Варшаўскага універсітэта менавіта ў канцы 19-го на пачатку 20-го стагоддзя, цалкам лагічна і прадказальна. Фактычна, з гэтага часу беларуская мова стала ўспрымацца навуковай супольнасцю як самастойная усходнославянская мова і ўжо ў такім статусе пачала выступаць аб'ектам навуковых даследаванняў. Паступовы пераход ад збірання беларускага фальклору да стварэння аўтарскіх твораў па-беларуску, усведамленне самастойнага характару беларускай мовы і з'яўленне навуковай цікавасці да яе як да новага філалагічнага асяродку аб'екта ініцыявалі з'яўленне на пачатку асобных навуковых заўваг, а потым і самастойных грунтоўных даследаванняў, прысвечаных беларускай мове. Пры гэтым пісьмовая традыцыя беларускай мовы, а больш дакладна гэта цэлы комплекс праблем, звязаных паміж сабой. Праблема перарыву пісьмовай традыцыі, які звычайна суадносіцца з 18-м стагоддзям. Праблема пераемнасці паміж старабеларускім перыядам і перыядам новай беларускай літаратурнай мовы. Праблема перыядызацыі гісторыі беларускай літаратурнай мовы. Вось гэты комплекс праблем набываў натуральна асвятленне адпаведнае ўзроўню развіцця філалагічных ведаў наогул у той ці іншы перыяд і ведаў пра беларускую мову у прыватнасці. Ну і далей паспрабуем паглядзець, як развіваліся і ці развіваліся наогул гэтыя погляды ў сценах Варшаўскага універсітэта ў розныя перыяды яго працы. Вядома, што ў час заснавання Каралеўскага Варшаўскага універсітэта ў 1816 годзе на пасаду рэктара прэтэндаваў Самуіл Багуміл Лінде. Яго асоба, праўда, не была зацверджана прафесарскай калегіяй, аднак знакаміты філолаг-славіст выкладаў ва ўніверсітэце ў 1816-1818 годах, а потым пэўны час быў дырэктарам універсітэцкай бібліятэкі і дастаткова многа для яе зрабіў. Пытанне пра тое, ці выкарыстоўваў Лінде факты беларускай мовы падчас укладання свайго фундаментальнага слоўніка польскай мовы, застаецца адкрытым. На гэты конт існуюць розныя меркаванні. А вось у пазнейшых працах аб славянска-расійскай літаратуры 1815-16 гады, гэта рэцэнзія на бібліяграфію Васілія Сопікава,
аб літоўскім статуце 1816 год і ў прадмове да перакладу на польскую мову кнігі Мікалая Грэча «Гісторія рускай літаратуры» 1823 год звесткі з беларускай мовы Лінда ўжо выкарыстоўвала. Заўважым, што ў тэрміналогіі Лінды прысутнічае характэрнае тагачасным філалагічным даследаваннем варыянтнасць у найменні беларускай мовы, якую ён называе «Янзык бяло-русыйскі», «Янзык бяло-рускі», «Дыялект бяло-рускі», «Дыялект бяло-рускі». І паралельна разам з тым аналагічную функцыю выконвае ў яго і тэрмін «Янзык рускі». Заўважым таксама, гэта істотна, што ўсе названыя тэрміны суадносяцца ў Лінды выключна са старажытным кірылічным пісьменствам на ўсходнеславянскіх землях, сучасных беларускіх, украінскіх. Надаючы такі рамантычны арэал гэтай пісьмовай даўніне і разам з тым, уключаючы яе ў кантэкст власна польскай гісторыі і культуры, Лінде у працы аб славянска-расійскай літаратуры 15-16 гады піша. Далейшы ход гісторыі паказаў, што з нашага Кракава найпершыя друкі такога роду паходзілі, што Кіеў, Супразіль, Пачаяў, Нясвіж, Львоў, Вільна і гэтак далей былі напоўнены такімі друкамі, што імёны князёў Астрожскіх, Радзівілаў, Саламярэцкіх, Хаткевічаў і гэтак далей, разапікаванне імі гэтай галіны літаратуры славянскай вядомыя, што літоўскія статуты першы і трэці выйшлі па-руску, што ўсе ягелоны, ажно да Жегемонта Аўгуста, па-руску ў Літве пісалі, прывілеі і правы давалі. Такім чынам, існаванне азначанай пісьмовай традыцыі руская па сутнасці старабеларускай мовы у адносінах да афіцыйна-справавога канцылярскага стылю Лінда абмяжоўвае канцом 16 стагоддзя, эпохай Жегемонта Аўгуста. У іншай маштабнай працы аб літоўскім статуце, у другім раздзеле аб графіцы і мове статута, Лінда азначыў пранікненне рыс жывой народнай мовы, гаворкі, мовы паточнай, у дыялект беларускі, на якім, на думку Лінды, напісаны тэкст святога пісьма, змешчаны ў статуце пад гербам пагона. На жаль, гаворка пра лёс гэтага дыялекту ў Лінды больш нідзе не ідзе. І ў прадмове да польскага перакладу кнігі «Гісторыя рускай літаратуры» Мікалая Грэча Лінда падкрэслівае неабходнасць дакладна акрэсліць і размяжоўваць мовы славянскую, царкоўную, рускую, расійскую, маларасійскую, беларускую, на якой гаворыць люд на Літве і часткова на Валыні. Вось тут мы маем такую супярэчнасць, калі раней у папярэдніх працы, больш ранніх па часе напісання, беларуская Лінда называе выключна старажытную мову, то вось у гэтай прадмове суадносіць яе з мовай, на якой гаворыць люд на Літве і часткова на Валыні, трэба думаць, ну, маючы на ўвазі час сучасны яму. У цэлым Лінда суадносіць пісьмовую традыцыю беларускай, яго тэрміналогіі рускай мовы з часам фактычна вялікага княства літоўскага, са старабеларускім перыядам па сучаснай тэрміналогіі перыядызацыі і абмяжоўвае яе канцом 16 стагоддзя. Натуральна, што адсутнасць ці выключная абмежаванасць, пытанне адкрытае, беларускамоўнага пісьменства ў той час, калі Лінда пісаў вышэй названыя працы, а гэта 1815-1823 гады, не дазвалялі яму звязваць гэтую пісьмовую традыцыю з фактамі рэчаіснасці. Таму чакаць ад Лінды, канешне, ацэнак і выказванняў пра наяўнасць або адсутнасць перарыву пісьмовай традыцыі беларускай мовы, канешне, будзе неправамерна. І фактычна у межах каралеўскага Варшаўскага універсітэту, ну, наколькі мне вядома,
доследованнями, связанными с белорусской мовой и литературой, больше никто не занимался. В принципе, то же можно сказать и про представников уголовной варшавской школы, якая дейничала за мест закрытого российскими уладами Королевского Варшавского университета. Дзейнічала галоўная варшаўская школа не так доўга, ўсяго толькі каля 7 гадоў. Там працавалі 4 аддзялення, у тым ліку і філалагічна-гістарычная з 3 факультэтамі, класічных моў, славянскіх моў, гістарычных навук. І, безумоўна, не гледзячы на невялікі тэрмін існавання і гістарычна-палітычныя умовы, у якіх школа працавала, тым не менш, яна зрабіла істотны ўнёсак, унесла істотны ўнёсак у развіццё ў Польшчы навукі і вышэйшай адукацыі. На філалагічна-гістарычным аддзяленні галоўнай варшаўскай школы выкладаліся наступныя навукі філалагічныя. Мы бачым тут класічныя мовы літаратуры, рускую мову літаратуру, польскую мову літаратуру, з чэшскіх яшчэ толькі славянскую, і замежныя еўрапейскія мовы літаратуры. Таксама выкладалася параўнальная граматыка славянскіх моў, і ўвогуле вось гэты напрамак быў дастаткова шырока прадстаўлены у межах галоўнай варшаўскай школы. І заўважым таксама, што бібліяграфію, палеаграфію выкладаў Карл Страйхер, бібліяграфія якога па сённяшні дзень фактычна мы карыстаемся, калі гаворка ідзе пра помнікі даўняга пісьменства. Прошу прибачення. Зарієнтувалася. Один з викладчиків Галоўнай варшаўскай школы Ян Паплонскі во вступній лекції «Параўнальні філології славянських мов» адносно української і білоруської мов виказався наступним чином. Гаворкі маларуская і беларуская ў школах наогул не вывучаюцца. І гэта фактычна адзіная ўзгадка пра беларускую мову ў тэксце ягонай лекцыі. Ясна, што шукаць іншых нейкіх сведчанняў, звязаных беларускай мовай, у аўтара гэтай лекцыі не выпадае. І на жаль, мне не ўдалося знайсці прыклады іншых работ, звязаных якім-небудзь чынам з беларускай мовай і ці беларускай літаратурай, якія адносіліся да перыяду працы галоўнай варшаўскай школы. Магчыма, канешне, я не валодаю ўсёй інфармацыяй, поўнай інфармацыяй, але выглядае на тое, што у той час, у той перыяд, у тых абставінах гэтыя факты не выступалі аб'ектам навуковай зацікаўленасці выкладчыкаў школы. Імператарскі варшаўскі ўніверсітэт, які у пэўнай ступені замяніў галоўную варшаўскую школу, якая спыніла сваё існаванне пасля студзеньскага паўстання 63-64 гадоў, меў ужо іншы характар, скажам так, і, адпаведна, палітыцы, што праводзілася ў каралёстве польскім, расійскімі імперскімі ўладамі, выкладанне з прававодства ва ўніверсітэце вялося па-руску, выкладчыцкія і кіраўніцкія пасады былі амаль недаступнымі для палякаў, тым не менш нават у такіх не надта спрыяльных умовах Імператарскі варшаўскі ўніверсітэт стаў найбуйнейшым навуковым і адукацыйным асяродкам у краі.
Перший ректор Імператорського Варшавського університету Петр Лавровський, знакомитий філолог свого часу, ще фактично до призначення ось на посаду ректора, як мінімум, опублікував рецензію на обзор історії славянських літератур Пипіна і Спасовича, у якої слідом за Пипіна літературами руського племені назвав руською, малоруською, галицько-руською, про білоруську ніде ніяк не згадує. І, в принципі, во всій цій великій на 76 сторонок рецензії ніде не йде говорка про мову твору руської літератури. Вона ж не була однородною. І, видать, апріорі розуміється, що ця мова була руською, ну, достатково. Ніде не згадується існування білоруського народу білоруської, або, наприклад, Литовської у значенні письмової мови Великого князства Литовського. Ось гэта вирази, слови у праці Лавровського, рецензії Лавровського не зустракаються. Є ще одна така видатна особа у осяродку філологів Імператорського університету Станіслав Мікуцький. Я думаю, он не только как збиральник белорусской, но и как збиральник литовской лексики. И, негледзячы на то, что менавіта гэтыя сборы, особливо сборы белорусской лексики, принесли ему певную навуковую такую репутацию и вядомасць, собраные им же данные, он, здається, не використовував у своих позднейших порівняльно значних дослідженнях, якими активно займався під час праці на кафедрі порівняльного мовознавства Імператорського Варшавського університету. Як і, думаю, не буде помилкою сказати, усі його колеги належав до представників Західного русізму і розглядав білоруську мову у духу Західного русізму як наречія руської мови. Професором класичної філології спочатку в Головній Варшавській школі, а потім і у Імператорському Варшавському університеті, певний час навіть деканом філологічного і історичного факультету був Антоній Міжинський. У принципі, серед його наукової спадщини, ну, наскільки мені відомо, нема нататок, зауваг, присвечених от власно білоруської мові, але є цікаві невеличкі такі зауваги. Ну, наприклад, у праці «Присяга Кейстута» 1894 года Міжинський аналізує цьмяні слова у латинському тексті хроніки 14-го століття і робить вивод про те, що слова гэті мають приміти руської говорки, може бути білоруські. І по-літовську було б, ну, ось, відповідно, зовсім інакше. Тут наогул не йде, звісно, про білоруськомовну письмову традицію, але, по-перше, міркування тлумачення цьмяних слов, зроблене Міжинським, має цікавість для історії білоруської мови. Гэта вот сапраўды так, таму што мы маем фактычна транслітарацыю маўлення у лацінамоўным тэксце, маўлення ўсходніславянскага. І, па-другое, зварот Міжынскім та фактаў беларускай мовы сведчыць пра тое, што патэнцыяльна яна магла выступаць аб'ектам навуковых даследаванняў. У апошній треті 19-го століття в Імператорському Варшавському університеті працювали знакомиті філологи свого часу. Ось на екрані, на слайді можна бачити їх прозвище, дати життя і час, коли вони працювали в університеті. Односно некоторих особ, ну, наприклад, Антона Будиловича, наприклад, Ніколая Благовіщенського, можна
принципе, и інших, можна сказати, що вони були прихильниками в більшій чи в меншій ступені ідеї панславізму і славянофільства. Безумовно, вони були справжніми спеціалістами у певній галіні, але разом з тим проводили свою наукову і вкладчицьку діяльність, ту політику, виражали, а некоторі з них вельми активно пропагандували ідеологію російських імперських влад, яка заходила з того, що усі окраїні русські землі і народи повинні бути во всім долучені до окраїних русських. Ну і ось у подтвердження гэтага назірання некалькі цитат з праці Антона Будзіловича 1907 год. Может ли Россия дать народцам свои окраины? Зрозумело, что те территории, которые в сучасности мы называем белорусскими, украинскими, у межах из этой концепции славянофильской являлись исконно русскими, насельники их, конечно, так само исконно русские, домешались до их представники иных племен, и это, мовляв, ну, загана, с якой треба змагаться. Хочу звернуть увагу на другую цитату, потому что у нее как раз идет говорка про больше-меньше близкое до темы, вынесенной у заголовок. Идет говорка про то, что белорусское наречие пока вовсе еще лишенное книжной обработки, повинна, мовляв, поводле меркавання некаторых представнікоў інтэлігенцыі ў Беларусі стаць той мовай, на якой магла б працаваць, скажам так, якую магла б выкарыстоўваць аўтаномная Беларусь, аўтаномная, звязаная з уласна Расіяй, толькі узамі федэрацыі, як называю гэта Будзіловіч. У контексті нашої теми маю цікаве слово якраз про те, що білоруська говорка зовсім не мала книжної опрацовки на час написання праці 1907 год. Ну, це примушає насамрэч задуматися, що мілося на увазі під книжною опрацовкою. Ці випрацовка письмової форми білоруської мови. І тоді це виглядає трошки недокладно, тому що по сутності до 1907 року вже існували і надруковані і твори Доміна Марцінкевича, і Богушевича, і Лучини, і виходив друк по-білоруську, так? Або, що більш вірогодно, під книжною працовкою мається на увазі выпрацовку, власне, систематизацию, введение узворот литературных норм. И тогда мы имеем констатацию отсутности литературных норм для тогочасной белорусской мовы. Про письмовую традицию, якая основала в старожитности на белорусских и украинских землях, у працы Будзіловіча говорка не идет на огол, покольки тема этого не вымагала, але можно мерковать, что, как и у других представников заходнього русізму, яны трактувалися б як, ну, такі оригінальні варіанти рускої, відповідно, мови і літератури. Таким чином, по сутності, яке б то не було білорусістичне дослідування, ні на прикладі літературних і фольклорних текстів, ні на прикладі говорок у сучасному значенні цього терміна, ні на прикладі помніків старожитного письменства, філолагами імператорського Варшавського університету у останні 3-19 століття не проводилися, наскільки нам відомо на сьогоднішній день. Мушу це підкреслити, тому що, звісно, я не володую, ну, збитковою інформацією. Якісні зрухи у цьому напрямку треба зв'язувати з приходом в університет будучого засновальника білоруського мовознавства Яфіма Карського. Але перш хотілося б зауважити, зробити невелику завагу відносно того, що білорусістичних досліджень у Варшавському імператорському університеті не було, а у дослідженні литовської мови
міфології культури проводилися. Наприклад, Станіславом Мікуцьким, Антонієм Міжинським, Григорієм Ульяновим, Віктором Пожезінським. Ну, як відомо, у Карського в білорусах так само є розділ, де він розглядає вплив літовської мови на мову білоруську. Так, ось такі напрямок фактично існував у імператорському Варшавському університеті. Яхім Карський починає з'являється, скажімо так, в університеті у 93-му році, коли він прочитав уступну лекцію по історії російської літературної мови. Після цього, ще раніше, правда, він здав магістерський екзамен на історико-філологічному відділенні Імператорського Варшавського університету менавіта. І вже після того, як отримав ступінь магістра, одразу ж літерально був залічений на кафедру російської церковно-слов'янської мови, де викладав російську мову, діалектологію російської мови, церковно-слов'янську мову і слов'янську палеографію. Ось, до речі, гэта здымак Карскага, не вельмі, по-моєму, вядомы, ну, по крайней мере, у выданнях не вельмі часта сустракаецца, а гэта фатаграфія якраз таго перыяду, калі ён быў ректарам Варшаўскага універсітэта. Працаваў на пасадзе экстраардынарнага прафесара кафедры рускай царкоўнаславянскай мовы гісторыі рускай літаратуры. Пасля атрымаў ступень доктара філалогіі, атрымаў званне ардынарнага прафесара, быў дэканам гісторыка-філалагічнага аддзялення і, урэшце рэшт, ректарам імператарскага Варшаўскага універсітэта. Застаецца дадаць, што ў 15-16 гадах выехаў разам з універсітэтам на эвакуацыю, працаваў у Растоне на Доне. Фактично до апошнього, до моменту закриття імператорського Варшавського університету. Менавіто Варшавський період життя Карського була випрацьована концепція, збирався основний фактичний матеріал, створалася і почала виходити з друку його монументальна шматтомова праця «Білоруси», якую пазней назовуть энцыклапедыяй беларусазнаўства і найвышэйшым дасягненнем еўрапейскай славістыкі канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. З аднаго боку, стваральнік беларускага мовазнаўства разглядаў беларускую мову вось у духу заходнерусізму, які панаваў у стенах імператорського Варшавського університету. Для його гэта була, наколькі мені уявляється, одна з русських говорок, яку необхідно вивчати тому і для того, що гэта потрібно, каб вивчати русську мову во всій повноті її прояв. Про те, які лінгоніми у відносинах до білоруської мови він використовував, ну, вот присутний тут Сергій Миколаївич може сказати навіть більш досвідчено. Гэта і беларускае наречие, беларускае речь, беларускія говоры, старае древнее западнарускае наречие, выключна ў адносінах да літаратурна-пісьмовай мовы перыяду ВКЛ. Сучасную яму беларускую мову Карскі, як правіла, называе наречием. А вось беларускім языком ён, напрыклад, у першым томе беларусаў называе треба думать усё ж таки вось гэтую старую пісьмова-літаратурную мову перыяду ВКЛ. Ну, принамсі, выглядае на тое. Назва главы, напрыклад, «Объединение всех белорусских племен под властью Литвы и окончательная выработка так званой белорусской народности и белорусского языка». У двукосі гэтыя термины взяты, я думаю, не выпадково. Заўважна таксама, што ў мовазнаўчых працах 19-го стагоддзя
літаратурна-пісьмовую мову епохи ВКЛ нередко называли белорусской, не укладаючи у гэты лінгвонім, ну, скажем так, сучасное значение. Ну и вот несколько цитат из белорусов Карского про необходимость выучать белорусское наречие, потому что это потребно для того, как докладно ведать историю русской мовы, выучать русскую мову. С іншого боку, при створении, например, этнографической карты белорусского племени, параметром, поводле якого размежовывались белорусы и іншие народы, выступала менавіта мова, белорусский говор у терминологии Карского. Або, например, початок існування оригинального заходнорусского письменства связывается им с часом, когда это письменство начинает адлюстровывать особенности белорусского наречия. Найбольш грунтовную и полно распрацаванную и аргументованную концепцию Карского относно становления и развития письмовой традиции на белорусских землях можно отшукать у монографии «Белорусы» в третьем томе и у первом томе, в этой же самой монографии. Ну, у третьем томе оговорка идет про старую западнорусскую письменность. У первом томе можно найти характеристику сучасной карскому белорусскомовной творчести. Вось у агульных рисах, як мне уявляется, концепция белорусского письменства у Карского выглядая вось так. Хотя треба подкреслить, что уласно белорусским это письменство он по сутности-то и не лечил. После принятия христианства у восходних славян поширается письменство, отповедно возникает уластная письмовая традиция, якая на первых порах является огульной для всех усходнеславянских племен. С 14-го стагодия письмовую мову трапляют особливости белорусского наречия, заражается западнорусская письменность, якая по вынику полонизации зникая, перестает існаваць. Наступный период у истории белорусской мовы и письменства Карский связывает с концом 18-го стагодия. Она вот такую дату называет. Это апошний подел Речи Посполитой. И так само связывая с часом, когда белорусские области снова стали входить в тесное соприкосновение с Великоруссией. Початок з'явлення искусственных белорусских произведений на народном языке, мается на увазе твор мастацкой литературы, Карский относит до 18-го стагодия. У целом вельми так скептично до их ставится. И только самое пошнее по часе створения мастацкие творы, написанные по-белоруску, он уключил в особный раздел, який называется «Новейшие более или менее художественные стихотворения на белорусском наречии». Куда трапили творы Янки Лучины, Франтишка Богушевича и некоторые иные. Таким чином, письмовую традицию на белорусских землях Карский поделяет стадийно на западно-русскую письменность и про спевный перепынок искусственные белорусские произведения на народном языке. Ну и коли первую он характеризовал как оригинальную, доброразвитую, то другую, как недосконалую на початку ее возникновения, и незапотребованную, для чего навод вылучил особные причины, представленные вот тут на слайде. Робячи агульное заключение по теме выступления, треба признать, что рабочая гипотеза нашего доследования тримала подтверждение только частково. Саправды, вывучение беларускамоўнай пісьмовай традыцыі ў рэчышчы беларусістыкі атрымала пашырэнне ў Варшаўскім універсітэце толькі ў самым канцы 19-го стагоддзя, на пачатку 20-го стагоддзя ў працах Яфіма Карскага. Але фактычна дзейнасць у гэтай асобы ў час існавання імператарскага Варшаўскага універсітэта гэтае даследаванне і вычэрпваецца. До этого, до подобной тематики у Королевском Варшавском университете в первой четверти 19-го стагодия звертался Линде. Славянофильское сяроддзе университета у апошней трети 19-го стагодия не сприяло вывучению означенной темы и белорусистичным доследованиям,
якія набылі актуальнасць і сталі прыносіць плён ужо ў сценах Варшаўскага універсітэта ў 20-м стагоддзі. Дзякуй за ўвагу.